Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Аляксандрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Сёння пра тое, як беларускае грамадства здолела супрацьстаяць імкненню Аляксандра Лукашэнкі ўжо ў 95-м годзе знішчыць заканадаўчую галіну ўлады і ўсталяваць цалкам бескантрольны рэжым асабістай улады. Гэта яму ўдасца пазней, але ў 95-м не ўдалося. Я маю на ўвазе выбары ў Вярхоўны Савет 13-го склікання, якія прэзідэнцкая адміністрацыя ўсімі сіламі імкнулася сарваць. Першы раунд выбараў у Вярхоўны Савет 13-го склікання адбыўся ў траўні 95-го разам з ініцыяваным Аляксандрам Лукашэнкам рэферэндумам. Але колькасць дэпутатаў, неабходная для пачатку працы новага парламенту, абраная не была. З 260 дэпутатаў было абрана толькі 119, а патрабавалася мінімум 2/3, гэта значыць 174. З кандыдатаў Беларускага народнага фронту не быў абраны ніхто, хаця многія выйшлі на першае месца, перамаглі сваіх супернікаў, але па дзейным на той час законе было неабходна, каб у выбарах узяло ўдзел не менш як 50% выбаршчыкаў. Калі б дзейнічалі нормы, прынятыя ў іншых краінах, напрыклад, у Расіі, не адзін дзесятак кандыдатаў БНФ быў бы абраны ў новы Вярхоўны Савет ужо ў траўні 95-го году. Можна сказаць, што выбары былі сарваныя ў значнай ступені з прычыны масіраванай антыпарламенцкай прапаганды ў дзяржаўных сродках масавай інфармацыі. Я не агаварыўся не антыфронтаўскай прапаганды, а менавіта антыпарламенцкай. Справа нават не ў тым, што адміністрацыя прэзідэнта імкнулася не дапусціць у новы Вярхоўны Савет прадстаўнікоў БНФ і іншых дэмакратычных партый. Лукашэнка і ягоная адміністрацыя імкнуліся ўвогуле сарваць выбары, пакінуць краіну без заканадаўчай галіны ўлады, у якой Лукашэнка справядліва бачыў супрацьвагу сваёй уладзе, якая з кожным днём пашыралася, падмінаючы пад сябе не толькі грамадзянскія правы, але і іншыя галіны ўлады. Перад галасаваннем Лукашэнка заявіў: «Ні за каго галасаваць не буду, усё роўна падмануць». Лукашэнка заклікаў толькі прагаласаваць за свае пытанні на рэферэндуме. Лукашэнка прыняў таксама ўказ аб так званых роўных магчымасцях, якія практычна зводзілі да нуля візуальную агітацыю апазіцыйных кандыдатаў. У сітуацыі, калі новы парламент не быў сфармаваны, па Канстытуцыі вышэйшым заканадаўчым органам заставаўся Вярхоўны Савет папярэдняга 12-го склікання. Аднак адміністрацыя прэзідэнта фактычна тарпедавала працу Вярхоўнага Савета. Дэпутатам, залежным ад выканаўчай улады, было настойліва рэкамендавана не з'яўляцца на сесіі. Узнікла ўвогуле парадаксальная сітуацыя, калі в органы Вярхоўнага Савета Народная газета, чый рэдактар Іосіф Сярэдзіч быў незаконна адхілены ад сваёй пасады незаконным указам Лукашэнкі, выступала супраць вышэйшага органу заканадаўчай улады, а фактычна супраць Канстытуцыі. У верасні 95-го калі старшынём Вярхоўнага Савета Мячэславам Грыбам была скліканая сесія Вярхоўнага Савета, дэпутаты апазіцыі БНФ прынялі няпростае для сябе рашэнне. Пасля збіцця дэпутатаў падчас красавіцкай галадоўкі дэпутаты-фронтаўцы заявілі, што парламент, у які ўвялі войскі, ужо не парламент. Аднак у сітуацыі, калі Лукашэнка ўзяў курс на поўнае знішчэнне парламентарызму галіны ўлады, Зянон Пазняк і яго паплечнікі вырашылі ісці на вераснёўскую сесію. Але адбылося толькі некалькі паседжанняў. Як я казаў дэпутатам, залежным ад выканаўчай улады, адміністрацыі прэзідэнта фактычна было забаронена на сесію не з'яўляцца, каб сарваць кворум. Адначасна прэзідэнцкая адміністрацыя рабіла ўсё, каб сарваць давыбары. У Злучаных Штатах Амерыкі, напрыклад, такія паводзіны прэзідэнта, безумоўна, былі б дастатковым аргументам для пачатку працэдуры імпічменту. Але Беларусь не Амерыка, і нават я сказаў бы, што Беларусь канца 95-го гэта была ўжо не Беларусь канца 94-го і тым больш не Беларусь канца 91-го.
Ну а каб вы лепей адчулі, у якой атмасферы адбываліся да выбараў Верховны Савет 13-го склікання, фрагмент рэпартажу Галіны Айзенштадт пра сустрэчу Лукашэнкі з кіраўнікамі выканаўчай улады, які прагучаў у канцы лістапада 95-го году. Тут я перапыню рэпартаж. Пад здзекамі над Кебічам Лукашенко меў на ўвазе выступы ды непрыемныя пытання дэпутатаў апазіцыі БНФ, якія гучалі некалькі гадоў. На стан лістапада 95-го міністра ўраду Чыгіра, ды і сам Чыгір ужо лічылі ніжэй свайго статусу адказваць на запыты дэпутатаў, хаця абавязаныя былі гэта рабіць па законе. Лукашенко ж фактычна прызнаўся, што зацікаўлены, каб ніякага кантролю, акрамя як ад яго, Лукашэнкі, над урадам ніколі не было. Послухаем рэпартаж далей. Я стварыў вам умовы для работы. Ніхто не можа вам перашкодзіць, заявіў Александр Лукашенко, звяртаючыся да ўдзельнікаў нарады, якіх ён назваў людзьмі адной каманды, і якім паабяцаў, калі яны павернуцца тварам да чалавека і не пакінуць яго сам-насам са сваімі праблемамі, што давер прэзідэнта і падтрымка іхняй працы будет еще значительнее. У зале знаходзілася, па словах Лукашэнкі, практычна 100% запрошаных, што з'яўляецца яркім сведчаннем таго, што кворум мы сабраць можам. Якія ж, аднак, умовы стварыў прэзідэнт для плённай працы вертыкалі? Цытую: «Давайте возьмем зверху». Хіба прэм'ер-міністр калоціцца сёння перед Верховным Советом і іншымі органамі ўлады, галінамі і галінкамі, як некалі былы прэм'ер-міністр Вячеслав Францович Кебіч? Я памятаю, як ён прыходзіў у гэтую залу кожны дзень на пасяджэнне і ведаў, што вось тут, па суседству, дзе сядзяць міністр абароны, кіраўнік Дзяржтэлерадыё, яму адразу ж праз гэтую метровую адлегласць зробяць прапанову аб адстаўцы. Яго ігралі, давілі і разыгрывалі у гэтай зале не адзін раз, не гаворачы ўжо аб міністрах, якія не ведалі, што рабіць і куды бегчы ад палітыканства, якое тут віравала. Што, сёння такая сітуацыя ў міністраў і прэм'ер-міністра? Не. Яны знаходзяцца за жалезабетоннай сцяной прэзідэнта. І я нікому не дазволю здзеквацца ні над урадам, ні над міністрамі, у тым ліку і над вамі. Канец цытаты. Тут я перапыню рэпартаж. Пад здзекамі над Кебічам Лукашенко меў на ўвазе выступы ды непрыемныя пытанні ад дэпутатаў апазіцыі БНФ, якія гучалі некалькі гадоў у Верховным Савеце 12-го склікання. Гэта нармальная практыка парламентарызму. Для Лукашэнкі ж такое падавалася немагчымым, ненармальным. На стан лістапада 95-го году міністры ўраду Чыгіра, ды і сам Чыгір, ужо лічылі ніжэй свайго статусу адказваць на запыты дэпутатаў, хаця абавязаныя былі гэта рабіць па законе. Лукашенко фактычна прызнаўся, што зацікаўлены, каб ніякага кантролю, акрамя як ад яго Лукашэнкі, над урадам не было. Паслухаем рэпартаж далей. Далей Лукашенко задаў вертыкальшчыкам пытанне: калі ў нашай дзяржаве людзі іх узроўню мелі такую уладу? І сам жа адказаў: ніколі. І ён гатовы ўзмацняць яе і браць адказнасць на сябе і прымаць рашэнне. Нават юрыст такой высокай кваліфікацыі, як старшыня вышэйшага гаспадарчага суду Вадзім Бойка, стоячы на трыбуне нарады, тройчы звярнуўся да прэзідэнта, каб той браў на сябе адказнасць і прымаў рашэнне ў імя выратавання нашай дзяржавы. А ён чалавек нешматслоўны, і калі ўжо аб гэтым сказаў, дык верагодна, сапраўды ў дзяржаве не ўсё ў парадку, зрабіў выснову прэзідэнт. «Дзейнічайце, дзейнічайце», заклікаў ён сваю вертыкаль, «інакш народ нас проста адкіне». И поскардился, что припирают меня прилично, успевай только отмахиваться. І колькі можна было б зрабіць, каб не даводзілася змагацца з ветранымі млынамі, а таксама з гэтымі галінамі і галінкамі, якіх мы называем уладай. Я нікога не хочу ні пакрыўдзіць, ні ўнізіць, але мы ўрэшце-рэшт мужики, зазначыў прэзідэнт, і зрабіў пералік асоб, якіх ён прапанаваў па Канстытуцыі для абрання на свае пасады. У тым ліку і Цісіню,
Неужо вы думаете, працягваў Лукашенко, у нас не было папярэдняй дамоўленасці з імі аб узгодненых дзеяннях? Цвёрдыя былі гарантыі і абяцанні, а вынік? Лукашенко лічыць, что мог бы принять силовое решение наконт той же квоты выборщиков, и никто бы не выступил у оборону того ці іншого органа, особливо полгода назад, коли довер до президента с боку насельніцтва был, по его выразу, чрезвычайным. И он попередил, что служба контроля президента будет узмацняться и технично, и лепшими кадрами, бо гэта государево око. І заклікаў не вырываць у яго гэта апошняе вока, бо трэба ж яму сачыць за тэндэнцыямі, якія адбываюцца і ў нашым асяроддзі, а не толькі ў іншых структурах. Разам з тым будзе налажана вучоба кадраў. Студэнты Белдзяржуніверсітэту, якія зараз займаюцца ў памяшканні былой вышэйшай партыйнай школы, прадаставяць іншае, а тут створаць прэзідэнцкую акадэмію, куды для выкладання будуць запрошаны і замежныя спецыялісты, якія, цытую, скажуць праўду і раскажуць, што такое капіталізм, што такое капіталізацыя грамадства, и что такое инвестиции, кольки они будут каштовать. Конец цитаты. А покольки человек живе не хлебом одиным, президент в ближайший час прийме указы, які тычаться науки, адукации и аховы здоровья. Лукашенко не патлумачыў, что конкретно ён мае на увазе. Лукашенко таксама прапанаваў свае асабістае шэфства над 6-7 праграмамі, якія, па яго словах, развяжуць важныя праблемы в области ці рэгіёна, і якія ён будзе фінансаваць і кантраляваць сам. У поспеху не сумняваецца. Доказ таму мост праз раку Днепр у Магілёве, які завершаны толькі дзякуючы яму. Развітваючыся з вертыкальшчыкамі, прэзідэнт яшчэ раз нагадаў, што ніхто народ не абароніць, калі наша власть рухнет. Вось жа пад народам Лукашенко меў на ўвазе найперш люмпен, тую частку грамадства, якую цікавілі толькі чарка ды шкварка, а абараняць яго народ трэба было ад апазіцыі, ад дэмакратаў, найперш ад Народнага фронту, ну і ад Вярхоўнага Савета, які б той Вярхоўны Савет не быў. Тым не менш, у такіх умовах дэмакратычныя сілы вылучылі сваіх кандыдатаў. З аналізам першага этапу выбарчай кампаніі на хвалях свабоды быў Віталь Цыганкоў. Сёння, калі падводзяцца канчатковыя вынікі, стала вядома, што толькі ў сталіцы Беларусі вылучана 315 кандыдатаў у дэпутаты на 42 акругі. Гэта значыць, у сярэднім 7,5 прэтэндэнтаў на адно месца, што няшмат меней, чымсьці ў траўні. Нагадаю, тады конкурс быў каля 9 чалавек на месца. Большасць вядомых дэмакратычных лідараў вылучаецца ў Менску, пры гэтым па сваіх старых травеньскіх акругах. Гэта Станіслав Шушкевіч, Геннадзь Карпенка, Станіслав Богданкевич, Александр Добравольскі, Сергей Антончык, Валентин Голубеў, Юрый Беленькі. Бадай выключэннем тут з'яўляецца Зенон Пазняк, якога выбаршчыкі вылучылі шляхам збору подпісаў у некалькіх месцах Беларусі – Пінску, Смаргоні, Лідзе. Літаральна в апошні момант учора лідар БНФ прыняў рашэнне балатавацца ў Смаргоні, а ў яго старой ангарскай акрузе Менску змагацца за дэпутацкі мандат будзе намеснік старшыні Сойму Беларускага народнага фронту Лявон Баршэўскі. Яшчэ больш знамінальныя лічбы па Гомельскай вобласці. На пачатку тыдня там па 18 акругах вылучылася ўсяго 45 кандыдатаў, але ў канчатковым выніку гэтая лічба дасягнула 118. Інакш кажучы, больш 6 кандыдатаў на месца. Такім чынам можна падвесці некаторыя вынікі. Відавочна, што, нягледзячы на ўсю неадназначнасць і складанасць грамадска-палітычнай сітуацыі, гэта перадвыбарчая кампанія праходзіць значна больш арганізавана і прафесійна. Атрымаўшы травеньскі накаут, дэмакратычныя сілы, здаецца, ці не ўпершыню паспрабавалі па-сапраўднаму дамовіцца паміж сабою. Каля палавіны ад усіх кандыдатаў прадстаўнікі палітычных партыяў. Хутчэй за ўсё, менавіта яны і будуць асноўнымі прэтэндэнтамі на перамогу. Прадстаўнікам прэзідэнцкай вертыкалі па гарадскіх выбарчых акругах, як кажуць, мала што свеціць. Як вы чулі, Віталь Цыганкоў лічыў, што ў прадстаўнікоў адміністрацыі прэзідэнта па гарадскіх выбарчых акругах мала шансаў, але заставаліся акругі ў рэгіёнах. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам.
Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Да выбары ў Верховны Савет Беларусі 13-го склікання ў восень 95-го году праходзілі ў атмасферы жорсткага супрацьстаяння Александра Лукашэнкі з Верховным Саветам 12-го склікання. Нават тыя дэпутаты, якія яшчэ год таму нейтральна ставіліся да Лукашэнкі альбо нават падтрымлівалі яго, нават яны выступілі, некаторыя з іх выступілі супраць антыканстытуцыйных дзеянняў, падпісаўшы звароту ў Канстытуцыйны суд. Прынцыповую пазіцыю па абароне Канстытуцыі заняў старшыня Верховнага Савету 12-го склікання Мечыслаў Грыб. Уключаю фрагмент эфіру «Радыё Свабода», кастрычнік 95-го. Напружанасць паміж заканадаўчай і выканаўчай уладамі Беларусі не толькі не змяншаецца, але наадварот узрастае. Прэзідэнт узмацняе ціск на Канстытуцыйны суд, Верховны Савет спадзяецца, што суд выявіць мужнасць і працягвае накіроўваць туды ўсё новыя заявы. Гэту сітуацыю ў гутарцы са старшынём парламенту Мечыславам Грыбам абмяркоўвае Галіна Айзенштадт. З прычыны дрэннай тэхнічнай якасці запісу выказванні Мечыслава Грыба мы даем у дыктарскім пераказе. У апошні час і Верховны Савет, і вы асабіста неаднойчы звярталіся ў Канстытуцыйны суд. Вось і цяпер у чарговы раз звярнуліся, каб той разгледзеў законнасць указаў прэзідэнта, якія тычацца кадравых перастановак. Канстытуцыйны суд літаральна завалены справамі. Ці не перакладаеце вы і Верховны Савет такім чынам адказнасць сябе на яго? Конституцыйны суд вымушаны за ўсіх аддувацца, а Верховны Савет дэпутаты чакаюць, калі той усё вырашыць за іх, хаця многае мог бы вырашыць сам парламент, калі б быў больш рашучым і згуртаваным. У нас няма другога выйсця з гэтага становішча. Адно выйсце, што мы можам звярнуцца ў Канстытуцыйны суд, калі мы не згодны з тым ці іншым рашэннем выканаўчай улады. Ён павінен, як трацейскі суддзя, сказаць сваё слова. Ёсць і другі падыход. Ён патрабуе прызнаць дзейнасць прэзідэнта канстытуцыйнай ці неканстытуцыйнай, але для гэтага трэба 70 подпісаў дэпутатаў. Трэба звяртацца ўжо ў Канстытуцыйны суд, і ён пацвердзіць, што Канстытуцыя была парушана прэзідэнтам. Трэба склікаць пленарнае пасяджэнне канстытуцыйнай большасцю ў 2/3 і прыймаць рашэнне аб імпічменце. У сённяшніх умовах вы лічыце гэта немагчымым? Так. Ну, а як вы лічыце у сувязі з рашэннямі Канстытуцыйнага суда з тым, што прэзідэнт адхіліў на працягу апошніх 2 тыдняў шэраг сваіх паплечнікаў, прычым нават не пагутарыўшы з імі папярэдне, ці можа у грамадстве скласціся іншая, чым да гэтага маральна-псіхалагічная і палітычная атмасфера? Такія шырокія змены, яны, мабыць, не на карысць. Пазбегнуць змену ў кіраўніцтве дзяржавы немагчыма. Яны былі і будуць, але калі яны робяцца ў такіх памерах, я не лічу, што гэта вельмі добра. З адным з адхіленых вам давялося гутарыць? Я не хацеў бы называць гэтага чалавека, але я думаю, што размова была выклікана тым, што раніцай па радыё перадалі аб тым, што я буду ўзбуджаць канстытуцыйную справу, бо іх прызначэнне не было ўзгоднена з Верховным Саветам. Аднак я ўжо вырашыў гэтае пытанне. Я ўжо звярнуўся ў Канстытуцыйны суд таму, што я лічу, што любое парушэнне Канстытуцыі не павінна праходзіць незаўважаным. Я павінен на яго адрэагаваць. А як, на ваш погляд, ці хопіць у Канстытуцыйнага суда мужнасці адстойваць свае рашэнні? Ну, сёння не пазайздросціш Канстытуцыйнаму суду. Яму цалкам ці асобным членам складана і даволі цяжка, таму што ціск на іх робіцца вялікі. Але я лічу, што людзі там мужныя, падрыхтаваныя. Яны будуць рабіць сваю справу як належыць. Тут перапыню запіс. Канстытуцыйны суд заняў палавінчатую пазіцыю. Некаторыя указы Лукашэнкі пацвярджаў, але некаторыя прызнаваў неканстытуцыйнымі. Праблема палягала ў тым,
што адміністрацыя прэзідэнта не спяшалася прыводзіць гэтыя ўказы ў адпаведнасць з рашэннямі суду. Так было, напрыклад, з прызнаннем неканстытуцыйным рашэння аб утварэнні тэлерадыёкампаніі у справе аб манапалізацыі прэзідэнтам СМІ, якая разглядалася ў красавіку 95-го. Лукашенко ж адмоўнае для сябе рашэнне Канстытуцыйнага суду спрымаў як замах на ягоную асобу. Уключаю запіс ізноў. Нагадаю, дыктар чытае адказы старшыні Верховнага Савета 12 склікання Мячыслава Грыба на пытанне корэспандэнткі «Свабоды» Галіны Айзенштадт. Як можа Верховны Савет, ці хаця Прэзідыум Верховнага Савета дапамагчы канстытуцыйным суддзям устаяць, каб яны адчулі вашу дапамогу? Мы не робім ніякіх захадаў, якія б уплывалі на тое ці іншае рашэнне. Калі мы з'яўляемся адным вокам, мы фармуем сваю групу і даказваем сваю правату. Няхай суд сам вырашае. Я аб іншым гаварыла, аб тым, каб дапамагчы хаця б маральна Канстытуцыйнаму суду. Маральна мы іх падтрымоўваем, кажам ім аб гэтым адкрыта. Яны працуюць добра, мужна і ведаюць, што мы з імі. Ваш прагноз на далейшае развіццё падзей у Беларусі і ў звязку з гэтым, паколькі вы даволі часта бываеце за мяжой, сустракаецеся з прадстаўнікамі міжнародных арганізацый, ці будзе, на ваш погляд, нейкая рэакцыя на іх за мяжой, каб яна магла паўплываць на дзеянні прэзідэнта, альбо яны, як заўсёды, абмяжуюцца даволі вялай рэакцыяй, як, скажам, на вайну Расіі ў Чачні. Прыклад са збіццём шара браць не будзем, бо тут выпадак надзвычайны. Я думаю, што рэакцыя будзе. Каментары еўрапейскіх краін мяне ў гэтым запэўнівалі. Яны маюць надзею, што ў нас усё вырашыцца добра. Калі будзе вырашацца дрэнна, я маю на ўвазе, што будзе парушацца Канстытуцыя і будзем адыходзіць ад дэмакратыі, а мы ўжо вельмі многае згубілі з таго, што мы мелі ў мінулым годзе. Гэта будзе адбівацца на нашых адносінах з Захадам, на нашай эканоміцы. Перад нашым прыездам у Бухарэст на пасяджэнне міжпарламенцкага саюзу сітуацыя ў Беларусі абмяркоўвалася ў выканаўчым камітэце. Калі б наша дэлегацыя не прыехала, пытанне маглі б вынесці на пленарнае пасяджэнне саюзу. На ўвесь свет паведамілі б пра нашу сітуацыю. Гэта ж не патрэбна. Але калі вы выступалі ў Страсбургу, вы ж гаварылі, што прэзідэнт супрацьпастаўляе сябе Верховнаму Савету. Цяпер у Румыніі вы былі больш стрыманымі ў двукоссі. Вырашылі, што не трэба гэтае пытанне там уздымаць. У Румыніі я не выступіў ні ў камісіі, ні на пленарным пасяджэнні. Выступалі члены нашага прэзідыуму Булахаў і Цярэшка, а ў гутарка з кіраўнікамі Саюзу мы ўсе пытанні абмяркоўвалі як належыць, ставілі акцэнты там, дзе трэба. Напрыклад, мы казалі, што прэзідэнт лічыць наш парламент нелегітымным, а мы з ім не пагаджаемся. Калі мы прыехалі ў Бухарэст, рашэння Канстытуцыйнага суду яшчэ не было. Прэзідэнт стаіць на сваёй пазіцыі, мы на сваёй. Кіраўнікі Саюзу запэўнілі нас, што яны лічаць наш бок слушным, таму што яны адследжваюць нашу Канстытуцыю, нашы законы. А потым, калі суд прыняў рашэнне, мы таксама паведамілі аб гэтым. Нас нават павіншавалі, і гэта пытанне знялося. Вы цяпер у даволі складаным становішчы і асабіста, як старшыня Верховнага Савета, вы будзеце знаходзіцца ў такой стадыі чакання, ці прадпрымеце нейкія крокі ў бліжэйшы час, акрамя зваротаў у Канстытуцыйны суд? Мы будзем працаваць. У нас 5 верасня пачалася сесія, якой праца не спынена. Будзем працаваць у камісіях. Будзем дамагацца, каб нам далі матэрыялы па бюджэту і каб мы маглі склікаць пленарнае пасяджэнне. Гэта была гутарка Мячыслава Грыба і Галіны Айзенштадт. З прычыны дрэннай тэхнічнай якасці запісу выказванне старшыні Верховнага Савета Беларусі чытаў дыктар. Падаецца не лішнім прыгадаць, якую пазіцыю ў восень 95-го займалі камуністы Беларусі, якім разам з прадстаўнікамі аграрнай партыі давядзецца апынуцца сярод пераможцаў на выбарах.
Адказы на пытанне падчас прэсавай канферэнцыі, якая адбылася ў Менску вечару 20 кастрычніка, кіраўнікоў кампартыяў Расіі Геннадзя Зюганова, Украіны Пятро Сіманенкі і Беларусі Сергея Калякіна шмат у чым нагадвалі добра вядомую лексіку бальшавіцкіх часоў, але разам з тым прагучалі некаторыя цікавыя думкі, расказвае наш менскі корэспандэнт Уладзімір Глот. Журналісты поставили пытанне Сергею Калякіну, як кажуть, рубом. Буде ці не Компартія выступаць за адмену пасада прэзідэнта на Беларусі? Кіраўнік партыі пацвердзіў, што ейная пазіцыя па гэтаму пытанню застаецца нязменнай. Прэзідэнцтва – гэта непрымальная для славянскіх народаў рэч, якая супярэчыць менталітэту беларусаў. А таму, як стратэгічная лінія на адмену інстытута прэзідэнцтва застаецца. Калі журналісты папрасілі спадара Калякіна разгледзець гэтае ж пытанне праз прызму сённяшняга дня, дык ён адразу адзначыў, што ставіць яго ў новым парламенце адразу ж фракцыя камуністаў не будзе. І растлумачыў чаму. Па-першае, Александр Лукашенко параўнальна нядаўна абраны большай часткай насельніцтва. А па-другое, пазіцыі камуністаў прэзідэнта па карэнных праблемах Сергей Калякін пералічыў наступныя: інтэграцыя з Расіяй, двухмоўе, замена сімволікі, барацьба са злачынствам супадаюць. Таму у бліжэйшы час дэпутаты-камуністы з такой ініцыятывай выступаць не будуць. Разам з тым лідар кампартыі заявіў наступнае, цытую: «Мае папярэднія словы не азначаюць, што гэтае пытанне маецца на ўвазе вяртання Беларусі ад прэзідэнцкай да парламенцкай рэспублікі, не будзе ўзнятая ў новым парламенце. Усё будзе залежыць ад канкрэтных абставінаў, уключаючы выкананне Александром Лукашенком Канстытуцыі Беларусі. Калі прэзідэнт будзе ігнараваць асноўны закон дзяржавы, як робіцца часам цяпер, гэта будзе азначаць толькі адно: у нашай краіне нехта лішні. Альбо прэзідэнт, альбо Верховны Савет». Канец цытаты. Вяртаючыся да тэмы выбараў, кіраўнік кампартыі выказаў думку, што, цытую, «калі не здарыцца нечага незвычайнага, яны адбудуцца». Канец цытаты. Спадар Калякін лічыць, што новы парламент не будзе аднапалярным. Ён упэўнены, камуністы разам з агарарыямі будуць мець у ім 200-120 месцаў. Гэта, дарэчы, роўна палова ўсяго склада. Сергей Калякін спадзяецца, што ў Верховны Савет увойдзе даволі значная група не палітыкаў, а спецыялістаў у розных галінах, з якімі можна будзе плённа працаваць, нягледзячы на іхную партыйнасць. Спасылаючыся на поспехі кампартыі, падчас мясцовых выбараў у Валгаградзе, Арле ды іншых гарадах Расіі, спадар Зюганаў паведаміў пра тое, што камуністы ўжо стварылі чырвоны ланцуг да самага Благавешчынска. Перад расійскімі камуністамі зараз стаяць дзве галоўныя задачы, адзначыў ён. Першая, каб выбары ўвогуле адбыліся, другая, каб яны не былі сфальсіфікаваныя. Тады, па словах Геннадзя Зюганова, ні Ельцын, ніхто іншы не зможа спыніць перамогі камуністаў. Спадар Зюганаў адзначыў: «Самае страшнае будзе, калі Расія зробіць адну з 3 памылак». Удакладняючы гэтыя памылкі, ён сказаў наступнае: «Першае – гэта пагаршэнне адносінаў з Украінай. Другая – уцягненне праваслаўя ў вайну з мусульманамі. І трэцяе – пагаршэнне адносінаў з Кітаем». Цікава, што ўжо пасля заканчэння прэсавай канферэнцыі стала вядома, што Геннадзь Зюганаў сёння сустракаўся з кіраўніком беларускага ўраду Міхаілам Чыгіром. Пра тое, аб чым ішла размова падчас гэтае сустрэчы, маскоўскі госць мне не адказаў, спасылаючыся на тое, што ён баіцца не паспець на самалёт. Спадар Зюганаў паспеў сказаць толькі наступнае, цытую: «Я казаў вашаму прэм'еру, трэба інтэгрыравацца. У вас стаяць заводы, а мы ў Расіі будуем прадпрыемствы такога ж профілю. Гэта глупства». Канец цытаты. Гэта быў рэпартаж корэспандэнта «Свабоды» Уладзіміра Глада. Запіс 95-го году. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам.
Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі. Працягваем расповед пра давыбары ў Вярхоўны Савет Беларусі 13-го склікання, якія Александр Лукашенко і ягоная адміністрацыя спрабавалі ў восень 95-го году сарваць, каб пакінуць прэзідэнцкую ўладу цалкам бескантрольнай з боку парламенту. На выбарах Беларускаму народнаму фронту і дэмакратычным партыям удалося дамовіцца ў справе падзелу акругаў, і некаторыя кандыдаты выйшлі ў другі тур. Не было другого туру ў Смаргонскай выбарчай акрузе, дзе балатаваўся лідар БНФ Зянон Пазняк, паколькі камуністы знялі свайго кандыдата, спачатку кандыдатаў было 3, і ў бюлетэнях засталіся 2 прозвішчы – Зянон Пазняк і мясцовы лекар Святаслаў Савіцкі. Пазняк узяў у выніку больш, чым супернік, але пасля падліку галасоў, на які не былі дапушчаныя назіральнікі, выявілася непрапарцыйна вялікая, больш як 10% колькасць сапсаваных бюлетэняў, у выніку чаго лідар БНФ не набраў неабходных для перамогі паводле тагачаснага закону 50% плюс 1 голас. Тэме выбараў у Смаргоне будзе прысвечаны асобны сюжэт, пакуль жа фрагмент рэпартажу корэспандэнткі «Свабоды» Галіны Прыгары. Доверенными особами кандидата в депутаты Верховного Совета Зенона Пазняка и назиральниками за процессом голосования на выборах у Верховный Совет по Сморгонской городской выборчей округе номер 142 засведчено шмат грубых порушений закона Республики Беларусь об выборах депутатов Верховного Совета Республики Беларусь, які повпливали на выники голосования. Говорится у заяве лидера БНФ Зенона Пазняка до его доверенных особов у Центральную выборчую комиссию. У заяве пералічваюцца некаторыя парушэнні, а гэта складанне дадатковых таемных спісаў выбаршчыкаў, выдача бюлетэняў без прад'яўлення пашпарту, утварэнне магчымасці галасаваць двойчы, знаходжанне невысветленых асобаў у вайсковай форме на выбарчых участках, перашкоды з боку міліцыі ў кантролі за выбарамі, ды пры падліку галасоў. Вось што сказала ў інтэрв'ю радыё «Свабода» спадарыня Людмила Прорасковская, якая была назіральнікам у Смаргоне. Я была наглядальником на 9-м участку, это 5-я школа в Смаргоне. И, ведаете, уже несколько год я удельничаю в выборах, была в складе комиссии участковой, была наглядальником на мелких участках, але такого я еще не бачила и навіть не ведала, что так ось магчыма. Самі обставины такие, что нельзя лишний раз пройти, ніяких питань, ніяких зауваг нельзя робить, але мы все ж таки робили свою справу и кожный бюллетень лечили. Ну а самое цікаве почалося при подліку. Нам выделили место, это было 10 метров, и только по померах мы бачили, что бюллетени Верховного Совета они больше померами, и мы уже там могли некое сочить, это эстосы. Вот, когда все было подлічено, старшыня комиссии заявила, что только официально она скажет в самом конце все выники, когда протокол официально будет подписан всеми членами комиссии. Все ж таки я попросила, дайте нам полечить и поглядеть. Про то, что полечить не было и нават гутарки, это нават яна категорично. Ось, але только дала поглядеть стос с кандидатом Савицким у яе руках. Але как полечить, особливо стос там, где были выкреслены ободва кандидата, об этом нават не было гутарки. У заяве Пазняка до Центра выбаркама выкладзена таксама патрабаванне, цитую, у присутности доверенных особаў Пазняка пераправерыць усе складзеныя спісы выбаршчыкаў і вынікаў галасавання, а таксама падвойнага галасавання выбаршчыкаў, якія ўнесены ў дадатковыя спісы. З улікам і іншых парушэнняў просім разгледзець пытанне аб ануляванні вынікаў выбараў альбо зніжэнні колькасці выбаршчыкаў, прыняўшых удзел у выбарах, і перагляду у сувязі з гэтым вынікаў галасавання. Як вядома, абскарджванне Пазняком вынікаў выбараў па ягонай акрузе скончылася нічым.
Перад другім турам Лукашенко і ягоная адміністрацыя зрабілі ўсё, каб выбары не адбыліся. Прадпрымаліся крокі, якія ў прававой дзяржаве адназначна прывялі б да імпічменту прэзідэнта. Лукашенко адмовіўся ад прапановы старшыні Вярхоўнага Савета Мячеслава Грыба зрабіць сумесны зварот да грамадзянаў з заклікам прыйсці на выбары. Нарэшце, спікер парламенту, які паводле Канстытуцыі захоўваў легітымнасць, гэта было прызнана Канстытуцыйным судом, быў пазбаўлены магчымасці звярнуцца да выбаршчыкаў. І тады адбылося тое, што засталося падзеяй і ў гісторыі беларускага парламентарызму, і ў гісторыі беларускай службы «Радыё Свабода». 8 снежня 1995 году старшыня Вярхоўнага Савета звярнуўся да народа праз «Радыё Свабода». Вось запіс радыёэфіру. Сёння ў карпункт беларускай службы «Радыё Свабода» прынёс зварот да выбаршчыкаў старшыня Вярхоўнага Савету Беларусі Мячеслаў Грыб. Спікару парламенту было адмоўлена ў праве на выступ па беларускаму дзяржаўнаму тэлебачанню. Яго выступ сёння перадаюць шэраг расійскіх тэлекампаніяў, аднак іх трансляцыя на Беларусь прыпыненая, як сцвярджаюць улады, паводле тэхнічных прычынаў. Мы прадстаўляем хвалі беларускай службы «Радыё Свабода» спікару парламенту Мячеславу Грыбу. Дорогие соотечественники, громадяне Республики Беларусь, поважанные выборщики, 10 снежня 1995 года отбудется другой тур повторных выборов у Верховной и мясцовые советы депутатов. Это уже четвертые выборы, которые запотребовали на проведение значную сумму грошей, а докладней больше як 50 миллиардов белорусских рублей. Это великая страта, зразумела, але это не головное. Головное питание сегодня заключается в том, что особые представники выконавчей влады не жадают и робят все махчимое, как не был обраны Верховный и мясцовые советы, как не было советов народовладдя и наогул, как не было демократичного строю на Беларуси. Мои пропановы до президента республики Александра Лукашенко зробить сумесную заяву и закликать выборщиков на выборчие участки, відгуків у його не знайшли. А кроме того, белорусская компания «Телерадио» неоднойче отмовляла мне у магчимости звернуться до выборщиков Белоруссии. До речи в этом отмовлено политичным партиям, громадским рухам республики, які сьогодні упершиню в історії шматпартійності Білорусі займають узгоднену позицію для проведення виборів і уратування парламентаризму у Білорусі. Вирішати це питання зможете тільки ви, виборщики. І вирішити його можна просто. Прийти на виборчий участок і проголосувати за того, кого ви ведаєте, кого ви лічите достойним, чия програма вам більш подобається. Тому я ще раз звертаюся до вас, поважані громадяни Республіки Білорусь, дорогі мої брати і сестри, откладите в бок домашние справы, не поддавайтесь на мастацкие провокации белорусского телебачения, придите и проголосуйте. Не дозвольте установиться диктатуре у нашей родной Белоруссии. Ваш лес, лес нашей родной краины сегодня находится у ваших руках. По телефоне з Менску говорил Мячеслав Грыб. З питаннями со студії у Празі до собеседника звертається Олександр Лукашук. Вячеслав Іванович, слово, з якими ви звертаєтеся до виборщиків, до слухачів Білоруської служби «Радіо Свобода», хіба по жанру відноситься до амаль крику адчаю. Скажіть, коли ласка, паўгода тому, у маі, калі быў першы этап парламенцкіх выбараў, вы маглі прадбачыць, што так абернецца сітуацыя? Цяжка было гэта ўсё прадбачыць, але некаторыя захады да гэтага былі. На працягу полугода паміж першым этапам выбарам і другім этапам выбараў, які адбываецца зараз, як вы ацэньваеце, ці ўсё парламент, які вы ўзначальваеце, зрабіў, што было ў яго сілах, каб гарантаваць роўныя і справядлівыя выбары? З боку парламента было зроблена ўсё.
І на сённяшні дзень усё мы робім, што ад нас залежыць. Мы толькі в апошні час працуем на выбары. Мы дапамагаем, выконваем даручэнні, якія нам робіць Цэнтральная выбарчая камісія, і ўсё, на мой погляд, робім для гэтага. У нас няма большай зацікаўленасці і іншай справы, яка б забяспечыць роўныя выбары ў Беларусі. Прэзідэнт Лукашенко неаднаразова заяўляў, што вамі рухае толькі асабісты інтарэс і асабістая карысць. Вы хацелі б захаваць прывілеі свайго спікерскага крэсла ды і выгоды сваёй пазіцыі. Што вы можете сказаць на такія закіды? Ну, па-першае, закіды яны ёсць як закіды. Іх няма магчымасці і няма патрэбы характарызаваць ці ацэньваць. Спікера ці старшыню Верховнага Савета, як у нас по Конституцыі запісана, будзе абіраць новы Верховны Савет. Каго ён абярэ, гэта яго справа. А прывілеяў тут вялікіх няма. Прабачце мне, тут адна прывілея – это много-много працы і вельмі вялікая адказнасць за зусім невялікія грошы. Як апошнім часам складваюцца вашы стасункі з Канстытуцыйным судом Беларусі? Пракаментуйце, калі ласка, адмену фактычную, якую суд зрабіў свайго папярэдняга рашэння аб 25% квоце на выбарах. Я абскардзю гэта яго рашэнне, таму што я лічу гэта рашэнне не канстытуцыйнага парадку, а палітычнага. Конституційний суд не мог приймати такое тлумачення нашого закону і фактично переносить термін його введення в діяння. Це справа Верховного Совета. Коли вже казати доклади з боку погляду як юриста, на цю справу Конституційний суд повинен був унести пропанову у Верховний Совет, як Верховний Совет переглядів термін введення в діяння цього закону. Це не справа була Конституційного суда. Я такі свой зворот Конституційний суд зробив, виказав свої міркування. Але зараз умешиваться сюди, гэта ще більше ускладнить ситуацію. Уже як є, треба закликати людей, щоб вони прийшли на вибори і вибрали все-таки Верховний Совет. Скажите, вы спадзяецеся, что люди придут, что подсказывает ваш инстинкт политичный? Мой політичний інстинкт підказує, що все-таки люди на вибори прийдуть і необхідна кількість депутатів буде обрана. Ці означае гэта, што мы ўсё ж таки перагорнем гэтую старонку магчымага безуладдзя і новы парламент зможа закласці, дакладней працягнуць станаўленне дэмакратычны працэс на Беларусі? Так, означае. Але прэзідэнт неаднойчы гаварыў, што ён не будзе лічыцца вельмі шмат з новым парламентам. Ён папярэджваў, што туды ідуць не тыя неправільныя людзі. І апроч таго ён атрымаў як бы карт-бланш падчас рэферэндуму на магчымы роспуск парламента. Вы думаеце, што ў гэтых умовах парламент можа быць сапраўды парламентам дзеяздольным? Ну, па-першае, на рэферэндуме пытанне было не абавязковае, оно было дорадчае. Оно носило дорадчы характар. І таких законных паўнамоцтваў сёння прэзідэнт не мае, каб самому распусціць Верховны Совет, калі гэта ўсё браць з боку гледжання закону. А калі браць з боку парушэння законодаўства, то это всякое может быть. Вот, что я хотел бы отказать на это пытание. Але ж президент наш так само неоднократно и не один раз уже выступал и заявлял, что он, когда берется новый Верховный Совет, все будем працевать по Конституции. И он, и Верховный Совет. Для нас больше ничего не потребно. Мячеслав Иванович, вы генерал міліцыі. Вы займалі найвышэйшую службовую пасаду ў дзяржаве пэўны перыяд. Скажыце, чаго вы баіцеся зараз у сваім жыцці? Я найбольш у сваім жыцці сёння баюся беззаконня. І на што вы больш за ўсё спадзяёцеся? Спадзяюся на Верховны Совет, на розум нашых людзей. Другі тур да выбараў у Верховны Совет 13-го склікання, нягледзячы на перашкоды прэзідэнцкай адміністрацыі, усё ж адбыўся. Неабходная для пачатку працы колькасць дэпутатаў была абраная. Вось як пракаментаваў гэта на хвалях Радыё Свабода Віталь Цыганкоў. Такім чынам, паводле папярэдніх дадзеных, 10 снежня Беларусь абрала 59 прадстаўнікоў у вышэйшы заканадаўчы орган. Цяпер Верховны Совет мае ўжо 198 дэпутатаў, што дастаткова для пачатку працы. Для гэтага патрабавалася 2/3, 174.
Дарэчы, Александр Абрамович заявіў журналістам, што Цэнтр выбаркам мяркуе ўжо 26 снежня ці 3 студзеня склікаць першае пасяджэнне новага парламенту. Выбары ў сталіцы, дзе прагаласавала амаль 49%, ішлі вельмі напружана. Сімптаматычна, што на 17 гадзінаў лічбы па Менску былі амаль катастрафічнымі 40%. Як паказвае вопыт, за апошнія гадзіны на ўчасткі звычайна прыходзіла каля 5% выбаршчыкаў. Але 10 снежня менчукі амаль у 2 разы павялічылі гэтую заканамернасць, прыемна ўзрадаваўшы выбарчай камісіі. Можа, іхняя грамадзянская актыўнасць рэзка ўзрасла менавіта пасля прагляду чарговых прыкрасцяў у тэлевізійнай праграме «Рэзонанс». Як бы тое ні было, але сярод 39 акругаў сталіцы выбары адбыліся ў 16, дзе было абрана 15 дэпутатаў. Менчукі абралі ўсіх тых, супраць каго так палымяна заклікаў не галасаваць прэзідэнт. Лідараў аб'яднанай грамадзянскай партыі Станіслава Богданкевіча, Геннадія Карпенку, Віктора Ганчара і Станіслава Шушкевіча. У прынцыпе, нават усіх астатніх менскіх дэпутатаў даволі не цяжка пералічыць. Гэта прэзідэнт асацыяцыі нерухомасць Хрол, дырэктар заводу беспартыйны Цецюноў, старшыня Беларускай народнай партыі Цярэшчынка, палітолог Абрамова, якая перамагла Владзіміра Заблоцкага, бізнесмен Андрей Клімов, спартсмен-культурыст Александрович, кіраўнік Амкадору Васіль Шлындыкаў, старшыня аднаго са сталічных райсаветаў Леонид Радкевич, эканаміст Данейка з аб'яднанай грамадзянскай партыі, адтуль жа эканамістка Грызнова і камуніст Калякін. Партыйныя вынікі выбараў даволі красамоўныя. Дэпутатамі сталі толькі 10 камуністаў. Нагадаю, што ПКБ мела ў другім туры 73 кандыдаты і спадзявалася, што палова з іх пераможа. З 9 аграрыяў, што ўдзельнічалі ў другім туры, у Верховны Савет не патрапіў ніхто. Аб'яднаная грамадзянская правяла 6 чалавек, партыя народнай згоды 5. Булахаўская партыя ўсебеларускае адзінства і згоды 2, грамада 1, гэта Петро Краўченка. Усяго ж з 59 новаабраных парламентарыяў 28 прадстаўляюць палітычныя партыі і 31 беспартыйны. У новым парламенце дэмакратычную апазіцыю найперш будуць прадстаўляць аб'яднаныя дэмакраты, аб'яднаная грамадзянская партыя, фракцыя якіх можа скласці пасля далучэння некаторых беспартыйных 15-20 чалавек. Сацыял-дэмакратычны саюз мае пакуль 12 дэпутатаў, але яны вельмі неаднародныя. Напрыклад, ад партыі народнай згоды там пераважаюць прапрэзідэнцкія кадры. Адно можна сказаць напэўна. 10 снежня грамадзяне Беларусі ішлі на выбары, усведамляючы ўсю небяспеку сваёй пасіўнасці. Наш народ паказаў дастаткова высокае рэагаванне на складанасць сітуацыі. Як заўсёды вельмі далікатна сказал Абрамович. Мы ж маем права выказацца больш канкрэтна. Беларусы адназначна выказаліся супраць усялякага прэзідэнцкага кіравання за моцную і дзеяздольную заканадаўчую ўладу. Такім чынам, Александр Лукашенко атрымаў, магчыма, першую за часы свайго прэзідэнцтва паразу. Але недахоп у новым Верховным Савеце дэпутатаў, якія мелі парламенцкі вопыт, адсутнасць прадстаўнікоў выразнай нацыянальнай сілы Беларускага народнага фронту, вера абраных дэпутатаў тое, што можна дамагчыся кампрамісу, нарэшце некаторыя іншыя фактары, найперш дапамога Масквы, дазволяць Лукашенку праз год узяць рэванш. Падкасты «Свабоды» пад Лукашэнкам. Як пачыналася і чым завяршаецца першае чвэрцьстагоддзя з Александрам Лукашэнкам. Падкаст Сяргея Навумчыка пра найноўшую гісторыю Беларусі.